Натуральна, сытна і смачна. Зусім як сваё. Выбіраючы мясцовае, жыхары Касцюковіцкага раёна ведаюць, зроблена на сумленне. Всім касцюкаўчанам і не толькі да густу мясная прадукцыя філіяла номер 1 «Цэмагра» адкрытага акцыянернага таварыства «Беларускі цэментны завод». Натуральны смак без штучных дабавак – галоўны сакрэт папулярнасці мяснога цэха філіяла номер 1 «Цэмагра» у вёскі Ніські. Прадпрыемства перапрацоўвае ўласную свініну і ялавічыну. Корэспандэнты завіталі ў магазин «Бесіць» і пераканаліся, за гэтым мясам нездарма выстройваюцца чэргі. Свежы прывоз сырой прадукцыі кожныя будні з панядзелка па пятніцу у другой палове дня. Жыхары раёна упэўнены ў якасці на ўсе 100%. Набыць натуральныя мясцовыя вырабы можна ў 3 гандлёвых пунктах. Магазинах «Бесіць» мясная лаўка на мікрараёне Маладзёжным, а таксама ў магазине нумар 2 на тэрыторыі Беларускага цэментнага завода. Чэргі з-за прадукцыі мяснога цэха заўсёды доўгія, але свежага тавару хапае усім. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы в очередь встали. Что хотите приобрести? Ну, хотим приобрести мясную продукцию. Вот тушенка. Очень вкусная здесь. Пользуется Всегда спросом? покупаем, да. Всегда свеженькое все. Все вкусно и хорошо. Спасибо. Смачно всім їсти.